Анатоль Лябедька, директор Центру «Європейський діалог» з нами на сувязі. Господар Анатоль, вітаю вас. Вітанні з України, з Києва. Ну, власне, наши корреспонденты, які присутнічали на месцы падзею, паведамілі, што прадстаўнікі батальёну запыталіся, уласна, што ж тут робяць прадстаўнікі офісу Святланы Ціхановскай. Гэта мы, маўляў, робім тут гісторыю, мы воюем. Што адбылося, спадар Анатоль, раскажыце, можа, нейкія падрабязнасці, вашая рэакцыя? Так, вы маеце рацыю. У сённяшняй дыскусіі прынялі ўдзел і прадстаўнікі, ну, тут я крышку заблытаўся, скажем так, беларускіх добраахвотнікаў. А што адбылося? Проста ім прадставілі мікрафон, магчымасць выказаць сваю пазіцыю. І калі на пачатку былі эмоцыі, то, падаецца, на завяршэнне ўсё пайшло канструктыўна, настолькі, наколькі яно магло быць. Але прыход прадстаўнікоў беларускіх добраахвотнікаў – гэта адзін з элементаў сённяшняй дыскусіі, а вынікі палягаюць усё ж такі крыху ў іншым. Я хацеў бы адзначыць, што гэта быў круглы стол з высокім узроўнем. Быў прадстаўлены офіс прэзідэнта Украіны Зеленскага, яго дарадца Михаил Падаляк прыняў удзел. Таксама быў прысутны ўрад. Упершыню я фіксую, што у дыскусіі па Беларусі прымаў удзел намеснік міністра па справах ветэранаў і былі прадстаўнікі Верхоўнай Рады, у прыватнасці і тыя, хто прадстаўляе групу «За дэмакратычную Беларусь». То бок прадстаўніцтва было высокім. Быў прадстаўлены кабінет, каардынацыйная рада, валанцёры і былі прадстаўлены некалькі групаў беларускіх добраахвотнікаў. Я не буду аналізаваць там стан унутры, што адбываецца. Галоўнае для мяне было дыскусія, якую я мадэраваў. Што мы можам зрабіць па пытаннях беларусаў ва ўкраіне. А гэта добраахвотнікі, гэта ветэраны, гэта валанцёры, гэта проста беларусы, якія засталіся тут падчас вайны. Вот гэта было галоўным. І тут вынік ёсць. Упершыню, відаць, мы можам сказаць, што беларускае пытанне зрушылася. Гэта падкрэсліў і Падаляк, гэта падкрэсліў і намеснік міністра Прыходзькай і прадстаўнікі Верхоўнай Рады. Яны самі казалі, калі на пачатку, там 2-3 гады назад, пры слове «Беларусь», нават калі гэта ўзгадваліся добраахвотнікі, многія чыноўнікі проста крывіліся і не рабілі нічога дзеля вырашэння праблем беларусаў, то зараз сітуацыя змяняецца кардынальна. І ну, наколькі кардынальна, спадар Анатоль, вы маеце на ўвазе пра уладкаванне, пра легалізацыю нашых беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне? Наколькі кардынальна змянілася сітуацыя? Но яна змянілася тым, што калі намеснік міністра кажа, што мяне сёння выклікалі і далі, ну, просто загад, так скажам, па-ваеннаму, каб рыхтавалі праект закона, які вырашае гэтыя пытанні, сістэмна вырашае беларускіх добраахвотнікаў, і не толькі саміх добраахвотнікаў, але і чальцоў іх сямей. Ён распаўсюджваецца на больш шырокую катэгорыю. А гэта пытанне, так, і іх легалізацыі, атрымання грамадзянства, гэта пытанне выплат, таму што ёсць выпадкі, ёсць дзесяткі загінулых беларусаў, але толькі таму, што яны беларусы там сем'ям не выплачваюць кампенсацыі. Гэта вот тое, што баліць, і тое, пра што гаварылі і, ну, так скажем, людзі, якія, можа быць, па-рознаму адзін да аднаго адносяцца, але гэта балявая кропка. Таму тое, што гэта будзе вырашана на ўзроўні закона, і тое, што на гэта ёсць, так скажем, заказ палітычны з банкавай, гэта для мяне вельмі аптымістычна гучыць. Так, гэта датычыць пакуль толькі добраахвотнікаў і чальцоў іх сямей, але падымаліся там і іншыя пытанні, якія датычаць там і банкаўскіх рахункаў, і некага больш асобага статуса для валантэраў, і проста для беларусаў. Там па дактарах ёсць асобны кейс, і кейсы вернейчыкаў узгадваўся. Усё гэта было. Я не думаю, што гэта будзе вырашацца гэтыя пералічаны мной пытанні ўжо заўтра, але можам сказаць, што лёд скрануўся, і гэта самы галоўны вынік. Усё астатняе, як там беларусы адносяцца адзін да аднаго, мы разбяромся. Не гэта галоўнае. Галоўнае зараз
даваць нейкія пазітыўныя імпульсы, якія ідуць з Киева у адносінах да Власна, беларусаў. спадар Анатолій, я прапаную нам і нашым гледачам паслухаць акурат каментары намесніка міністра спорту і пазней вярнуцца да нашай размовы. Для дзяржавы падтрымання ўсіх абаронцаў Украіны з ліку ўсіх замежнікаў прыярытэт. На сёння, як міністэрства, мы ўзялі на сябе лідарства і распрацоўваем пэўную колькасць нарматыўна-прававых актаў, якія маюць урэгуляваць усе прававыя дачыненні ў гэтай сферы і надаць усе дзяржаўныя гарантыі нашым абаронцам, у тым ліку беларусам. Мы ўжо сабралі працоўную групу на базе нашага міністэрства, падключылі да яе прадстаўнікоў усіх добраахвотніцкіх падраздзяленняў з іншых краінаў. Таксама усе галоўныя выканаўчыя органы цэнтральнай улады, народных дэпутатаў Украіны і ўжо распрацавалі праекты дакументаў. Спадарства нагадаю, што намеснік міністра ў справах ветэранаў Украіны Руслан Прыходзька акурат быў на гэтым каментары. Спадар Анатолій, вось гэтае вострае пытанне Дэмсілы і афіцыйны Кіеў. Патрэбныя зараз такія стасункі ввогуле у часе, калі, пакуль не зразумела гэтая сітуацыя з самой Беларусю ў кантэксце заключэння мірных перамоваў? Чаго нам бракуе, чаго нам не хапае, гэта вось такіх мерапрыемстваў, якія мы зладзілі разам з прызмай пры падтрымцы фонда Наумана. Калі беларусы будуць часцей размаўляць паміж сабой, калі яны будуць больш камунікаваць з прадстаўнікамі украінскай улады, украінскай грамадзянскай супольнасцю, тым лепш. Вот на гэта ёсць на сённяшні дзень попыт. І сёння вот усе казалі, пачынаючы ад Падаляка і заканчваючы дэпутатамі Верхоўнай Рады, што ў Кіеве на палітычным узроўні ёсць разуменне, што без дэмакратычнай незалежнай Беларусі не будзе бяспечнай Украіны і Еўропы. Вот гэта ўжо паўтарае не толькі там Святлана Ціхановская, не толькі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, але пра гэта гавораць чыноўнікі і дэпутаты ва ўкраіне. Гэта сур'ёзны здвиг. Таму што калі вот гэта няма гэтага падмурка, то не будзе ніякіх праектаў закона, не будзе ніякіх там пастаноў урада і гэтак далей. Таму я лічу, вот нягледзячы там на пэўныя эмоцыі, якія былі прысутнічалі ў кулуарах там і падчас самога мерапрыемства, вот гэта вынік. Вот для мяне гэта вынік, і я цешуся, што ён ёсць, што яго можна памацаць рукамі. Ці ёсць гэтыя кантакты таксама спадар Анатоль з афіцыйным Менскам, бо не так даўно Міністэрства замежных справаў Украіны назвала Лукашэнку прусаком. Гэтыя перыядычныя перапалкі, яны як бы ідуць нейкім фонам, альбо ці сапраўды паміж рэжымам Лукашэнкі і афіцыйным Кіевам ёсць, могуць быць нейкія кантакты. Што вы пра гэта ведаеце? Учора я наўпрост запытаў Міхаіла Падаляка, які спілкуецца з прэзідэнтам Украіны фактычна штодня. Вот у галаве Зеленскага, у яго рабочым распарадку, колькі там Лукашенка і колькі Беларусі. І ён мне учора, а сёння яшчэ і публічна адказаў, што там практычна няма Лукашэнкі. Гэта статыстычная пагрэшнасць. Там узгадваецца, калі Лукашенко там выходзіць на ўзровень нейкіх персанальных негатыўных ацэнак. А вось Беларусь, і яна прысутнічае. І мы самі сведкі таго, што і Зеленскі ўсё часцей і часцей на розных міжнародных пляцоўках гаворыць пра Беларусь, пра яе лёс, пра яе актуальнасць і пра яе важнасць. Таму вось такая прапорцыя. На ўзроўні улады Лукашенка статыстычная пагрэшнасць, а вось Беларусь займае ўсё большае і большае месца. І тут трэба самім беларусам быць проактыўным. Вот мы і намеснік міністра узгадалі гэты праект закона, але зараз вельмі важна, каб і ўсе зацікаўленыя беларусы, і добраахвотнікі, валантэры, і проста людзі, якім гэта баліць, сфармулявалі вельмі канкрэтныя прапановы ў гэты праект закона. Вот гэта магчымасць адкрыта, і намеснік міністра яшчэ раз пацвердзіў, што так, вы можаце даваць свае прапановы. І тут ужо час не для лозунгаў, не для эмоцый, а для крапатлівай экспертнай працы. Таму што тое, што будзе запісана ў законе, а закон гэта прамое дзеянне, то такія і будуць вынікі канчатковыя. Так што з аднаго боку круглы стол завершыўся, але праца яшчэ пачынаецца па многіх накірунках.
Вельмі спадзяемся, што яна будзе працягвацца, што гэты дыялог таксама будзе працягвацца. Яшчэ адно пытанне, спадар Анатоль, напрыканцы нашай размовы. Вялікая Брытанія таксама запускае стратэгічныя такія зносіны, кансультацыі з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, як стала сёння вядома ад галоўнага дарадцы Святланы Ціханаўскай Франака Вячоркі. Магчыма, вы б маглі акрэсліць, на чым палягаюць такія зносіны, бо ведаем, што ў парламенце Вялікай Брытаніі таксама створаная група за дэмакратычную Беларусь. Ну, позитивная новина. Глядзіце, все разумеюць, што рашэнне беларускай праблемы, пра гэта таксама гаварылі сёння, яны палягаюць у Менску, Гародні, Бешанковічах, Буда-Кашалёва. Так. Але досвід Украіны паказвае, што без моцнай міжнароднай падтрымкі, без моцнай міжнароднай коаліцыі супрацьстаяць тандэму дыктатараў, там, хаўруснікаў Пуціна і Лукашэнкі, но немагчыма. Это трэба рэалістычна ацэньваць свае сілы. І гэта азначае, што наш шанец тады, калі ў нас будзе пабудавана моцная міжнародная коаліцыя па Беларусі. Як Зеленскаму патрэбная коаліцыя па танках ці самалётах, нам па Беларусі патрэбна вот эта коаліцыя. І яна закладваецца зноў жа праз пэўныя прававыя механізмы, праз інстытуцыі. У нас ёсць стратэгічны дыялог з ЗША, это одна пляцоўка. У нас есть стратегічны дыялог з еўрапейскім звязам, і вось да гэта дабаўляецца яшчэ і Вялікая Брытанія, таму што яна не ўваходзіць у еўрапейскі звяз, але з'яўляецца з адной з найбольш моцных еўрапейскіх краінаў. Таму інстытуцыі ёсць, трэба зараз планы даваць, трэба напаўняць вось гэтую пляцоўку канкрэтным зместам. А гэта ўжо залежыць ад прафесійнасці нашай працы, таму што праз гэта палягае падтрымка і беларусам, якія праходзяць праз рэпрэсіі, гэта палягае падтрымка і незалежным медыа, гэта палягае падтрымка ў пэўным сэнсе, ну і тым, хто сёння тут змагаецца за нашу і вашу свабоду ва ўкраіне. Спадар Анатоль, дзякуй вялікі за гэтую размову. Нагадаю, што з намі на сувязі быў Анатоль Лябедзька, палітык, дырэктар Цэнтру «Еўрапейскі дыялог».